28 лютага. Вырушыў у апошнюю зімовую вандроўку і вось спыніўся паглядзець, як пачуваецца рэчка Вуса. Дарэчы, часцей ужываецца такая яе назва як Уса, але ўсе мясцовыя называюць менавіта Вуса. Ужо і я так прызвычаюся казаць. Дык вось, Вуса, як бачыце, пакулека пад лёдам. А ўвогуле гэтая мясціна асаблівая тым, што літаральна праз які кіламетр, калі напрасткі, знаходзяцца сутокі Вусы і Лошы, і пачынаецца славуты Нёман. Рухаюся далей, і вось ужо трапіў на рэчку Лошу. Дарэчы, таксама праз кіламетр ад гэтага месца, мо трохі болей, яна ператвараецца ў Нёман. Праўда, Лоша тут не сапраўдная, не прыродная, бо ўжо колькі гадоў яна цячэ па штучнаму рэчышчу, якое выкапалі савецкія меліяратары. Між тым цікава, што Лоша амаль цалкам адкрытая, ёсць толькі невялічкія закрайкі. Хоць і былі маразы да 20 градусаў, але, мабыць, праз вельмі малы ўзровень вады і хуткую плынь яна сёлета не сцялася. Сябры, усіх шчыра вітаю. Я б нават сказаў вітаем, бо топа да мяне далучаецца. З вами Секіржыцкі Валер, у данным выпадку вандроўшчык. Калі вы будете глядзець гэта відэа, ужо будзе весна, усіх з гэтай падзеяй і віншую, але у нас сёння апошні дзень зімы. І вырашыў я гэтую адметную падзею адзначыць вандроўкай па цікавых мясцінах. Зараз я знаходжуся на беразе рэчкі Лошы, трохі пакідаю тут спінінг і вырушым далей. Паглядзім сёння прыгожыя рэчкі, апынемся з вами на лёдзе, пашпацыруем па маляўнічаму лесу, у якім ужо магчыма цвіркочуць птушкі, сустракаючы вясну. Адным словам, развітаемся з зімой і сустрэнем вясну. Прыемнага усім прагляду. А вось гэта галаўнёвы перакат. Сюды, магчыма, падымаецца галавачэй на нераст. План падарожжа у мяне спачатку быў такі. Значную частку
павандраваць па рэчках, палавіць спінінгам, паглядзець мясціны, а бліжэй да надвечорка ўжо трапіць на лёд, прайсціся з балансірамі. Бо гэтай зімой было вельмі такое сонечнае зіходкае надвор'е, і шчупак зусім не браў на балансіры днём. Толькі ўжо бліжэй да сутоння якія-то дзяўбуны я атрымліваў. Але ж зараз, вандруючы па рэчках, гляжу, што наўрад ці тут будзе шчупак з-за вельмі нізкага ўзроўню. А лавіць я хачу менавіта шчупака, бо, па-першае, на яго забарона пачынаецца з 1 сакавіка. Мы хоць усю рыбу і адпускаем, а ўсё роўна не вельмі хочацца яе турбаваць у перыяд нерасту. Хай ужо займаецца сваімі справамі, а мы паловім акунёў. Дык вось, хацелася б яшчэ развітацца і са шчупакамі. Але ў мяне ўжо маюцца вялікія сумневы, што на рэчках атрымаецца гэта. Таму зараз ще пагляжу пару мясцін і будзем рухацца бліжэй да лёду. Вось тут вельмі цікавая мясціна, зліваюцца две рэчкі і яма добрая. Ось сюды якраз я і накіроўваўся і пэўныя надзеі меў на гэтую бухтачку. Але глядзіце, што тут робіцца. Лёд мне перагарадзіў тут мне для закідаў все магчымасці. О, зімародкі лётаюць. То бы прыйшоў паглядзець. Глядзі, не ўваліся, а то буду цябе лавіць, а не шчупака. Яшчэ ёсць адна прычына, чаму я менавіта шчупака 28 лютага хацеў палавіць. Бо ў мяне былі вельмі добрыя рыбалкі на спінінг. У гэты дзень менавіта. Нават, магчыма, найлепшая рыбаловля з берага спінінгам на шчупака мне была менавіта 28 лютага. Злавіў я тады шмат зубатых, аднаго добрага, кілаграма на 3,5. І таму успаміны прыгадваюцца пра той дзень, і хочацца неяк вынікова развітацца з зімой і са шчупаком. Але тады было шмат вады, як і ўвогуле бывае у гэты час, калі пачынаецца паводка, сыходзіць снег, тае лёд. Але гэтая зіма выключэнне. О, бачыце, дзяўбуноў і тут няма. Я ўжо рызыкую, праз гэную крыгу кідаю, хаця б даведацца, ці ёсць тут штосьці. А нічога няма. Давай, таптунок, даганяй. Зараз адпачнеш. Мо на лёдзе у будцы трошки паспіш. Ой. Дарэчы, мы учора з Людай ужо разам выязджалі. І былі мы на лёдзе. Ужо правяралі шчупаковы настрой. Я скажу, што настроя асаблівага не было. Толькі увечары пачалі ў нас дзяўбунцы якіясьці атрымлівацца невялікіх шчупакоў. Але ж мэта была учора асноўная не ў гэтым. Набралі мы новых прынад. Хацелася патэставаць, паспрабаваць, як
яны працуюць, бо так атрымалася, што гэтай зіме шмат чаго новага з'явілася менавіта для шчупаковай лоўлі. Паздымалі трохі пад вадой, як тая ці іншая прынада іграе. Ну таксама цікава, таксама трэба. Усё, буду скрыню сваю спінінгавую збіраць. 3 тыдні я на спінінг не ловіў, пакуль маразы былі. Ось вырашыў праверыць, што робіцца на рэчках у апошні дзень зімы. Взяў ось гэтую скрыню, якая захавалася ў мяне яшчэ з тых часоў, калі лёду не было. Ось такія колеры у мяне самыя працавітыя, самыя улоўныя зімой былі. Хай шчупак рачны не растуе, а я ўсё ж таки паспрабую трошки і на лёдзе яго патурбаваць. Я зараз аблоўліваю гэтыя свае пелькі в такім хуткім рэжыме. По 5 узмахаў. Бо калі шчупака ловіш, большасць паклёвак атрымліваеш менавіта на першых узмахах. Это ўжо калі лёд вельмі тоўсты, ды мароз і не шмат у цябе лунак, тады ўжо можна пастаяць. А тут рухаешься. Вельмі даспадобы нам з Людай такая ловля. Зараз большасць займаецца тым, што ставіць стаўкі на жыўца. А мы такой ловлей, так бы мовіць, не займаемся. Больш цікавей на штучныя прынады. Калі дзяўбун атрымліваеш у руку, а самалоўныя снасці гэтыя не падабаюцца нам. І жыўчыкаў гэтых шкада, карасікаў. Таму мы ходзім з прынадамі штучнымі. Ось прыкладна такога кшталту. Люда учора так нахадзілася, што стамілася, таму я сёння паехаў ужо без яе. Люда печку паліць, боршч варыць сёння чырвоны. Я їй потым усё раскажу, распавяду, як было. Ну вось, абышоў я адну з тых дзялянак, што загадзя падрыхтаваў. 83 пелькі я тут налічыў. Мне спатрэбілася 1 гадзіна, каб усе іх праверыць. Без аніводнага дзяўбунца. Вядома, што калі б нешта мяне торкнула, то часу спатрэбілася б. А так, з 16 до 17 гадзін я
абышоў. Яшчэ ў мяне ёсць две дзялянкі меншыя, чым гэтая, і адну з іх я паспею праверыць, а сюды планую вярнуцца о 18 гадзіне і да цемначы, да сутоння яшчэ раз іх прайсці, гэтыя вынікі. «22 сантиметра». Ось такая зараз товщина льоду на саженках. До речі, ось я кажу, що зараз придатні умови, особливо сприяльні для ловлі щупака. Адліга нарешті, нема ночних морозов, у додаток попахмурнело, все гэта так. Але раптом я успомнил такую околічність, що менавіта сьогодні маладзік. Звичайно, я ніяк не звертаю увагу на фазу месяца, але маладзік ёсць маладзік. У гэта я веру, што ўсё ж таки неяк так негатыўна ён уплывае на настрой драпежніка. Бо менавіта вось тут, на гэтай дзялянцы, я яго лавіў у лістападзе месяца на воблеры з лодкі, на спінінг, а потым мы яшчэ з Людай лавілі таксама на воблеры вось у гэтай кропцы ўжо ў снежні месяцы. Но я не думаю, што ён там куды-то далёка схаваўся. Мабыць, усё-таки вся справа у маладзіку. Во як мала трэба вандроўшчыку, каб павесялець, пабачыць цікавы своеасаблівы лёд пад нагамі. І ўсё ж таки нешта атрымалася, сябры. А глядзіце, як цікава. Зараз я вам тут усё распавяду. Сябры, спрацавала тая дзяляначка, каля якой я праходзіў. І вельмі карцела яе засверліць. Вось тут во каля трысця. Вось я зрабіў 21 пельку, вот полишил специально, и на самой опошней, ось она, да, и на самой опошней я ўсё ж таки атрымаў ось такі жаданы дзяўбун щупачка. І колер вось які цікавы спрацаваў, чырвоны з цёмнай такой крамзоляй на спине. До рэчы, ён уже нават з вытворчасці зняты, але ў мяне часцяком спрацоўвае менавіта гэты колер. Да, не думаў, што буду так радавацца.
прынцыпе, такому невялічкаму шчупачку, але ж вельмі жаданаму. То паглядзі, злавіў шчупака, пакуль ты там хадзіў. О, во што нарабілася. Усё ж такі злавіў. Маладзік у гэты няклёвы дзень. Всё, прыйшоў шчупак, пойдзем і мы далей.